Мы тут сабралі цэлы шэраг мітоў пра стрэс. Стрэс сапраўды можа зламаць. І людзі, і дзяржавы, і рэжымы, яны вельмі шырока гэтым карыстаюцца. Так можа, менавіта таму, калі адбываецца стрэс, мы штосьці хацім грызці? Часцей за ўсё людзі грызуць сабе. І наколькі я ведаю, гэта праблема асабіста сярод мужчынскага насельніцтва. Таму што зебра адзін раз пужалася і ўцякла, а чалавек перажывае гэты стрэс дзесяткі, сотні разоў. То бишь, вось гэты міт увогуле, да і не міт, гэта праўда. Людзі выходзяць на пенсію і літаральна, асабліва мужчыны, гаснуць. Вось гэта і ёсць міт. Альбо не міт. Мяне завуць Андрусь Белавешкін, я лекар, кандыдат медычных навук і вельмі люблю рабіць усе рэчы і людзей вакол сабе здаравей. А мяне завуць Надзея Дамкоўская, і ўжо 7 гадоў я ствараю праекты для фізічнага і ментальнага здароўя беларусаў. Гэта праграма без рэцэпту. І сённяшняя тэма пра стрэс. Мы тут сабралі цэлы шэраг мітоў пра стрэс ад усіх тых людзей, якія кожны дзень пражываюць стрэс і не ведаюць, што рабіць. Пачнем з першага міта. Гатовы? Ці праўда, ці не, што алкаголь здымае напружанне? Вельмі часта пачынаецца менавіта з гэтага пытання. І лічбы тут не хлусяць, таму што Беларусь у сусветным топе па спажыванню алкаголя. І па суіцыдам таксама. То беларусы п'юць шмат, часта і, напэўна, лічаць, што гэта ім дапаможа. Дрэнныя навіны гэта насамрэч не дапаможа, а зробіць праблемы яшчэ больш глыбейшымі, яшчэ больш шырэйшымі праблемамі. Насамрэч, гэта не проста алкаголь, гэта цэлы шэраг такіх вось не зусім карысных актыўнасцяў, як эскапізм. Ой-ой-ой, што гэта за слова? Эскапізм, калі нам хочацца збегчы. Тая рэчаіснасць, дзе адбываецца стрэс, становіцца нам непрыемна, некамфортна, мы не кантралюем. І нам хочацца змяніць свой стан свядомасці і збегчы ў нейкую віртуальную рэальнасць. Неважна, што гэта заесці, пачаць запойна глядзець серыялы, выпіць. І ў гэтай рэальнасці стрэс становіцца больш слабым, мы больш дужыя, мы зусім спраўляемся, і нам там прыемна знаходіцца. Але наша іншая кропка застаецца зусім безабаронная ў гэтай рэчаіснасці. І стрэс, насамрэч, толькі ўзмацняецца. Робім вывады. Алкаголь не дапамагае для стрэсу. Выкідаем гэтую картку і ідзем далей. Міт такі. Пры стрэсе трэба легчы і адпачываць. Насамрэч, многія людзі так думаюць, што калі яны нават фізічна не стаміліся, але ўсё роўна трэба проста ляжаць. І вось гэта рэакцыя легчы нічога не рабіць пры стрэсе, яна як пастка. Мы не адпачываем, а мы насамрэч праяўляем пасіўнасць. Замест таго, каб гэтае перажыванне неяк скінуць фізічным, добрым стрэсам, мы проста працягваем ляжаць. І сама вось гэтая здранцвеласць, калі мы не рухаемся, калі мы застываем у стрэсе, калі проста адчуваем нават гэты спазм, гэта сам па сабе стрэс, сама гэта вось пасіўнасць. Вось прывяду прыклад. Былі дзве крысы лабараторныя, і іх там падвяргалі рознаму стрэсу. Ну, усіх там шэрсць выпадала, усе сімптомы стрэсу, і потым ім далі проста невялічкі кіёчак, каб пагрызць. І калі яны пачалі яго грызць, гэты ж стрэс прыводзіў да меншых фізіялагічных рэакцый. То больш праактыўная рэакцыя на стрэс прыводзіла да таго, што ў іх нават цела менш пакутавала, а менш стрэс шкодзіў ім. Слухай, а вось у мяне такая здагадка, так можа менавіта таму, калі адбываецца стрэс, мы штосьці хацім грызці? Часцей за ўсё людзі грызуць сабе, ці кідаюцца на іншых людзей падчас стрэса. Насамрэч, ёсць добры вельмі лайфхак, калі вы сапраўды вазьміце моркву і цалкам зрабіць такі зубны воркаут, трэніроўку, пагрызіце яе. Я гарантую, што гэта лепш, таму што згодна навуковым даследаванням картызол за 5 хвілін інтэнсіўнага жавання зніжаецца на 20%. Ведаю, што іншым часам, калі штосьці здараецца ў жыцці, і гэта вельмі сур'ёзны такі стрэс, чалавек замыкаецца, застаецца адзін, не ідзе да знаёмых і нават нікаму не распавядае. І наколькі я ведаю, гэта праблема вельмі трывалая асабіста сярод мужчынскага насельніцтва. Сапраўды гэта так, і існуе такая думка, што я ні з кім не буду дзяліцца, лепш я буду перажываць гэта адзін, мяне ніхто не зразумее, мае праблемы унікальныя і нешта са мной не так. І тут вельмі важна зразумець, што гэта
дрэнная такая рэакцыя, якая неадаптыўная, што пры стрэсе нам хочацца схавацца, але нам трэба ісці да людзей. Таму што людзі пакажуць, вось гэта праблема не толькі ў цябе, іншыя таксама сутыкаюцца з такім, праблема не ў табе, а ў сітуацыі, ты такі не адзін. І яны могуць сказаць на твае катастрафічныя думкі, проста іх абвергнуць. Да што ты кажаш, да ўсё у цябе атрымаецца, паглядзі, ў мінулы раз цябе атрымоўваліся. А чалавек, калі знаходзіцца адзін ізаляваны, ён накручвае сабе думкамі, якія становяцца ўсё больш чорнымі і чорнымі. Таму людзі гэта падтрымка, гэта аксітацын, гэта звяртанне да рэальнасці і гэта прызнанне, што усе мы пакутаем, усе мы спраўляемся сваімі пакутамі. Слухай, гучыць, што гэта адказнасць не толькі таго чалавека, які выходзіць з запросам, але яшчэ другога боку, які павінны ведаць, як падтрымаць. Можа, ёсць якаясьці парада? Вось тут трэба яго кудысьці не проста пісаць яму нейкія паведамленні ў сацмедыа, а трэба яго кудысьці выцягнуць. Лепш за ўсё гэта павінна быць нейкая прырода, таму што гэта сапраўды ўзаемадзеючы, іншы кантэкст. І сапраўды чалавеку патрэбны чалавек. Вось хочацца пажадаць кожнаму з нас мець такога блізкага, хто проста абдыме іншым часам і скажа: усё будзе добра. І, безумоўна, прасіце пра дапамогу. Паверце, іншым людзям будзе прыемна дапамагчы вам, калі ў іх ёсць такая магчымасць. Ім ад гэтага таксама становіцца лепш, тым, хто памагае. Кажыце чэсна, колькі разоў вы ўжо чулі такую фразу на свой конт: ты сам сабе накручваеш? Вось гэта і ёсць міт, альбо не міт. Той стрэс, які адбываецца ў рэальным жыцці, гэта вяршыня айсберга. Параўнанні тым, што мы самі сапраўды сабе накручваем. А ў вядомай сваёй кнізе сапольскі даследчык «Чаму у зебраў няма язвы» ён такі сказаў: таму што зебра адзін раз пужалася і ўцякла, а чалавек перажывае гэты стрэс дзесяткі і сотні разоў, вельмі ярка пракручваючы ўсе дэталі, усе акалічнасці ў сабе ў галаве. Нібыта мы нешта вырашаем, нібыта мы плануем, але насамрэч гэта не працуе. Стрэсам трэба спраўляцца зне галавы, выпісаць гэта на паперу, абмеркаваць з кімсьці, зрабіць нешта, а не круціць. Тобіш, вось гэты міт увогуле, да і не міт, гэта праўда. Мы самі сабе накручваем на стрэс. І апошнім часам накручваем сабе менавіта ў тэлефоне. Ёсць нават такі выраз, як дум-скролінг, калі мы круцім, і мы адчуваем, што нам ад пракручвання рылсаў становіцца ўсё ці навін. Всё горш і горш, але мы працягваем гэта рабіць сабе дрэнна. І гэта не потому, што наш мозг такі аматар вось такіх дрэнных навін, а таму, што наш мозг думае, што гэта дапаможа яму выжыць. Вось уяві, 1000 гадоў назад некага забілі. Гэта інфармацыя суперактуальная для цябе, таму што гэта адбываецца дзесьці побач, значыцца, сапраўды забойца ходзіць побач, і цябе трэба ўсё пра гэта даведацца, таму што гэта выратаванне твайго ўласнага жыцця. А зараз людзі, яны рэагуюць на навіны, якія не маюць аніякага дачынення да іх жыцця, і негатыву заўсёды можна знайсці шмат, таму мозг гэта бясконца, вось гэты негатыў спажывае. І з кожнай дрэннай навіной ён успрымае свет як яшчэ больш стрэсавым, і цяжка вельмі спыніцца. Слухайце, вось мы размаўляем, а здаецца, што стрэс гэта такое распаўсюджанае штосьці. Увогуле, магчыма ли без яго жыць? Стрэс цябе зламае. Вось наступны міт. Стрэс сапраўды можа зламаць. Больш за тое, і людзі, і дзяржавы, і рэжымы, яны вельмі шырока гэтым карыстаюцца. Тым, што стрэс робіць чалавека сапраўды мяккім, яго можна злабіць. Вось як гэта працуе, напрыклад, са старажытных часоў. Чалавека, які ў армію ідзе, яго менавіта гвалцяць стрэсам, ён не спіць, яго абражаюць, яго фізічна ён стамляецца, то бок на яго даецца столькі стрэса, каб ён менавіта зламаўся і стаў паслухмяным. Тое ж робіцца і часам і ў беларускіх школах, ці ў маштабах усёй краіны, калі гвалт выкарыстоўваецца менавіта як сродак зламаць чалавека, ці ў хатнім гвалце. Таксама менавіта вось фізічны гвалт, стрэс, пад якім чалавек ламаецца і робіцца прадказальным, паслухмяным, дэ-факта такім вось чалавекам. І вельмі лёгка спужацца, вельмі лёгка паддацца гэтаму, таму што ў людзей існуюць такая рэакцыя, што ён думае, што нібыт калі ён не будзе супраціўляцца, ён зменшыць стрэс, каб пазбегнуць болі. Ён нават папярэдне
будзе дагаджаць агрэсару, каб толькі пазбегнуць гэтага стрэсу. Калі стрэс тут немінучы, то лепш яго зрабіць вострым, а не цягнуцца, каб ён быў хранічным, некантраляваным і доўгім. Я ведаю, што наконт нашых гледачоў, але зараз, услухаючы ўсё гэта, нават я у стрэсе. Здаецца, нам трэба зрабіць невялічкі перапынак і паглядзець рубрыку пра тое, як паменшыць стрэс у сваім жыцці. А потым мы дакажам вам, што не ўвесь стрэс і такі вось дрэнны, што існуюць шмат відаў добрага стрэсу. І самае цікавае, павялічваючы колькасць гэтага добрага стрэсу ў сваім жыцці, вы супрацьпастаўляеце яго дрэннаму стрэсу. Калі думкі бягуць і цела напружанае, павольны рух з дыханнем можа аднавіць спакой. Паспрабуйце 2-3 павольныя кругі прывітання сонцу. Станьце роўна. Удых. Падыміце рукі, нахіліцеся назад. Выдых. Наклон. Удых. Крок назад и опуститесь вниз. Выдох. Комфортный прогиб назад. Вдох. Другой ногой крок назад, руки на земле. Выдох. У позу собаки головой вниз. Выход в планку. Согните руки в локтях на комфортную вышиню. Комфортный нахил назад. У позу собаки головой вниз. Крок наперед. Комфортный нахил назад. Крок наперед другой ногой. Поднимитесь с прямой спиной и опустите руки. Повторите с другой ногой у повольном ритме с дыханием. Поднимите руки, нахилитесь назад. Наклон, растернули заднюю поверхню ног. Крок назад и опуститесь вниз. Комфортный прогиб назад. Другой ногой крок назад, руки на земле. В позу собаки, головой вниз. Выход в планку. Согните руки в локтях. Комфортный нахил назад. У позу собаки, головой вниз. Крок наперед. Комфортный нахил назад. Крок наперед другой ногой. И поднимитесь с прямой спиной и опустите руки. Повторите таких 2-3 цикла на кожную ногу. Практикуйте каждый день, и вы отчуете значные змены в вашем стане. Час павяртацца ў студыю пасля гэтых заняткаў і такі атрымаць адказа, што рабіць-то са стрэсам. Трэба клікаць на дапамогу добры стрэс. А ёсць такіх дзве асноўныя групы добрага стрэсу, якім можам кіравацца. Першае гэта ўсё, што накіравана на нашае цела, фізічны стрэс. Так гэта, напрыклад, проста звычайныя трэніроўкі. Звычайныя трэніроўкі, так, гэта бег, гэта пад'ём цяжараў і стрэс, калі мы падыходзім да мяжы нашых магчымасцяў. То гэта не проста мы праскакалі, а гэта такая сапраўдная трэніроўка. То бишь хадзьба яшчэ не стрэс. Можна па-рознаму хадзіць, але калі зрабіце добрым стрэсам, трэба ў горы, трэба хайк, трэба добрая вандроўка. І такі стрэс, напрыклад, як бег, ён выклікае нават эйфарыю, эйфарыя бегуна. Таму многія людзі таксама могуць падсесць на бег, яны хочуць бегаць усё больш і больш і больш. Так не трэба рабіць. Трэба проста карыстацца гэтым як інструментам. І не толькі фізічная актыўнасць, дарэчы. Сауна, стрэс высокай тэмпературы, галаданне, таксама гэта стрэс. Як часта? Ну, хаця б раз на тыдзень. Вывучаем новую мову ці засвоім новую прафесію. Цяжка? Гэта таксама стрэс, нібыта, нешта не запамінаем, памыляемся, не атрымоўваецца. Але ўсе гэтыя стрэсары, яны насамрэч робяць нам лепш, нам іх трэба больш у нашым жыцці. Зараз звяртаюся да ўсіх тых, хто ў міграцыі вучыць новую мову. Сябры, добрыя навіны. Усё тое, што вы зараз робіце, гэта добры стрэс, які добра ўплывае на здароўе. Тым больш як когнітыўны рэзерв. Чым больш ведаеце мову, тым менш ваш рызыка дэмэнцыі,
пачынаючы ад 4 і вышэй моваў, і калі яшчэ на музычным інструменце можаце Ёсць гуляць, вам бенефіты. практычна дэмэнцыя тады не пагражае. Слухай, заўважыла такі цікавы момант, бо я у сваім жыцці прафесіянальным часта сутыкаюся з такімі людзьмі, хто, здаецца, і бегае, хто, здаецца, і есць добра, хто, здаецца, і мае блізкіх, з кім можа паразмаўляць. Але не, ўсё, у дэпрэсіі альбо ў іншых станах. А тут яшчэ такая штука пра стрэс, ведаеш, такая вельмі важная, она такая крышку больш філасофская, нават не псіхалагічная. Гэта калі людзі бачаць сэнс. Уяві сабе такую сітуацыю. Ты прыходзіш да стаматолага, і ён усю гадзіну маўчыць. Ніводнага слова. То нешта сверліць, то нічога не каментуе, нічога не тлумачыць, не кажа, ці будзе больна, не кажа, колькі хвілін пацярпець. Гэта проста нейкае катаванне. Але уяві, тая ж сітуацыя, той же стаматолог, і ён табе ўсё растлумачвае. Ён кажа, глядзі, вось тут гэты зуб, мы робім рабіць, таму што там караць, вось паглядзі. І то бок той же стрэсар, калі табе відавочна навошта ён, ты бачыш у ім сэнс, ён прадказальны, ён становіцца нашмат менш страшны і менш балючы для цябе. А вось бяссэнсіца, бязглуздзіца, яна дадатковы фактар стрэса. У канцлагерах, дарэчы, людзей прымушалі рабіць бессэнсоўную працу менавіта, каб зламаць іх волю. Яны, напрыклад, да абеду яны капалі канал, пасля абеду яе закопвалі. І менавіта гэта бессэнсоўнасць таго, што яны робяць, яна гэтых людзей заганяла ў яшчэ большы стрэс. Таму што чым вышэй твая цэль, тым менш цябе чапляе розная драбяза. Калі ў людзей няма вялікага сэнсу, разумення мэтаў і высокіх цэлей, яны пачнуць раздражняцца на кожную драбязу. То іх гэта бесіць, гэта, вось гэты чалавек іх раздражняе. Але калі чалавек жыве вось гэтай марай, у яго ёсць змаганні, для яго ўсе гэты побытавыя дробязі, яны яго не чапляюць, яны для яго не важны. Гэта проста перастае быць стрэсам. У мяне, дарэчы, такі прыклад адразу ўзнік у галаве. Гэта прыклад, калі людзі становяцца сталымі. Дзеці ўзрастаюць, создаюць свае сем'і, а трэба іншым чымсьці жыць. Здаецца, што менавіта гэты ўзрост часцей за ўсё самы стрэсавы. Калі алкаголь і дрэнны лад жыцця становяцца проста спутнікамі. Слушная увага, звыш актуальна для Беларусі. Людзі выходзяць на пенсію і літаральна, асабліва мужчыны, гаснуць год-два, ўсё, іх не пазнаеш, ужо нібыта глыбокі стары. Таму што для многіх людзей сэнс у іх працы, дзеці з'ехалі, няма ніякага практычна сэнсу і няма сістэмы, якая іх падтрымлівае. Не трэба кожную раніцу прасынацца, галіцца, мыць галаву, сачыць за сабой. І калі вось гэтай сістэмы падтрымкі няма, чалавек можа даволі хутка дэградаваць. Ну, што тут сказаць? Трэба знаходзіць сістэму, якая будзе падтрымліваць. На адной сіле волі сабе не выцягнеш. Ну, а самая простая такая парада, завядзіце сабаку. Сабака, напрыклад, пра яе трэба клапаціцца, яе трэба карміць, яе трэба нешта рабіць. І яна проста, як у фільме «Джон Вік», памятаеш? Там была сабака, якая яго з дэпрэсіі, з гэтага страшнага стрэсу, яна яго вывела і дала яму столькі сілаў, што ён там разнес увесь гэтых злодзеў, увесь гэты горад. Літаральна сэнс. Пра кагосьці клапаціцца, нешта рабіць, нейкая сістэма, наліваць ваду, даваць корм кожны дзень, і вось гэтая сістэма чалавека выцягвае. І, дарэчы, увогуле добрае пытанне і для бацькоў, напрыклад, я выхоўваю дзяцей, як зрабіць іх стрэсутольнымі. Было добрае даследаванне. От людзі, якія ў беднасці выраслі дзеці, адні з іх перараслі гэты стрэс, гвалт, там нейкія штуку і сталі там развівацца далей, частка засталася. І навукоўцы шукалі, дзе розніца між гэтымі дзецьмі. І адзінае, што яны вынайшлі, вельмі такі просты паказальны прыклад. У іх былі добрыя ралявыя мадэлі. Гэта, магчыма, трэнер, магчыма, дзядзька, магчыма, сусед з вуліцы. Але быў чалавек, на якога яны маглі, які добра супрацьстаяў стрэсам, які паказваў усё дысцыпліну, паказваў волю, паказваў прыклад. І калі ёсць такая ралявая мадэль і для дзяцей, і для дарослых, то яна нібыта маяк. Сябры, усе карты у вас на руках, таму давайте подвядзем адзін ітог. Давайте стрэс не будзе хваля, якая вас збівае з ног, а будьце серферам, глядзіце хваля. Калі гэта хваля сярэдняя, пракаціцесь, калі вялікая стрэса ідзе, лепш адбяжыце і не залазьце на тую хвалю, якая можа вас сапраўды забіць, і ўспрымайце стрэс нічога асабістага. Гэта проста энергія, выкарыстоўвайце яе
правільна і з карысцю для свайго жыцця. Як добра гучыць. Сябры, гэта была перадача без рэцэпту. Першы выпуск. Таму павіншуйце нас, скажыце пару добрых словаў і як вам спадабалася ці не спадабалася. Пішыце вашы каментары аб тым, як вы змагаецеся са стрэсам. З вами былі Надзея Дамкоўская і Андрэй Белавешкін. Да сустрэчы.